Вітаю, мой дарагі сябра! Прысвяці наступныя колькі хвілін сабе. Адкладзі ў бок усе свае клопаты і турботы, усе няскончаныя размовы ды незавершаныя справы. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Засяродзься на сваім дыханні. Зрабі глыбокі ўдых. Свабодна, павольна выдыхні. Новы глыбокі ўдых. Лёгкі, павольны выдых. Уяві, як разам з цёплым паветрам ты ўдыхаеш спакой і лёгкасць. На выдыху адпускаеш усё, што цябе непакоіць, усё, што турбуе ды замінае. Глыбокі ўдых. Адчуй, як ты напаўняешся лёгкасцю ды святлом. Спакойны выдых, і з цябе сыходзіць усё напружанне. Новы глыбокі ўдых. Цяпло і супакаенне ахутваюць твае стопы. Ты адчуваеш, як кожны пальчык на тваіх нагах расслабляецца. Як сыходзіць напружанне з тваіх пят. Тваім ступням хораша і ўтульна. Глыбокі ўдых. Хваля цяпла падымаецца ад стоп вышэй. Саграе і расслабляе твае лыткі, калені, падымаецца да сцёгнаў. Разам з выдыхам з тваіх ног сыходзяць стома, заціснутасці, напружанне. Твае ногі стаюць лёгкімі, бязважкімі. Новы глыбокі ўдых на поўныя грудзі. Цёплае супакаенне ахутвае твой жывот. На выдыху сыходзяць трывожнасць і заклапочанасць.
табе стае хораша і спакойна. Твой жывот расслабляецца. З яго сыходзіць усё напружанне, усе заціснутасці. З чарговым глыбокім удыхам цяплом напаўняюцца твае грудзі, распраўляюцца твае лёгкія, зараз ты можаш дыхаць напоўніцу. На выдыху сыходзяць крыўды і боль, нянавісць і злосць. Хваля цяпла і святла запаўняе цябе, струменіцца па ўсім тваім целе, ахутвае твае плечы, сцякае па руках уніз да кончыкаў пальцаў. Адчуй кожны свой пальчык. Адчуй, як расслабляюцца і саграюцца твае перадплечы, далоні. Цяпло і святло, нібы мяккая коўдра, ахінаюць тваю спіну. Разам з выдыхам з яе сыходзіць усё напружанне. Сыходзяць трывогі і залішні кантроль. Ты адчуваеш супакаенне і гармонію унутры сябе. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і спакойны, павольны выдых. Адчуй, як расслабляецца твой твар. Напружанне сцякае з твайго лба, павік, скул, падбароддзя. З новым удыхам расслабляецца твая шыя. Яна стае мяккай, пластычнай, можа лёгка паварочвацца на ўсе бакі. Тваё цела цалкам расслабленае. Яно лёгкае, бязважкае. Ты быццам лунаеш па-за прасторай і часам. Табе хораша і спакойна. Табе ўтульна і бяспечна. Тут і цяпер існуеш толькі ты.
Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата, у мужчын сонечнае спляценне. Убач, як там, у самым тваім цэнтры зіхціць, пераліваецца рознымі колерамі яркая жарынка. Яна жывая. Яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі сваю жарынку на далоні. Адчуй цяпло і святло, што сыходзяць ад яе, напаўняючы цябе верай у лепшае, радасцю, спакоем і шчасцем. Уважліва разглядай яе, срэбную кропельку на тваіх далонях. Пад тваім уважлівым позіркам жарынка злятае з далоней і замірае перад табой. Яна расце, пераліваецца, змяняе форму. І вось перад табой ужо не кропелька жарынка, а вялікая прыгожая люстэрка. Разгледзь яго уважліва. Убач, як па гладкай паверхні прабягаюць срэбныя хвалі святла. Зазірні ў сваё люстэрка. Убач, як у ім адбіваецца неба і сонечныя промні. Прыгожыя краявіды, што прасціраюцца навокал цябе. А зараз глядзі проста ў цэнтр люстэрка. Там стаіш ты. Разгледзь сябе ад ступняў да макаўкі. Разглядай сябе з замілаваннем, з захапленнем, з любоўю. Убач, як пад тваім цёплым позіркам мяняецца тваё адлюстраванне. Выпраўляецца пастава, распраўляюцца плечы, шчокі наліваюцца румянцам, вочы пачынаюць блішчэць і ззяць. Убач, якая прыгожая, моцная, здаровая, упэўненая ў сабе
паспяховая асоба стаіць перад табой. У гэтай асобы атрымліваецца абсалютна ўсё. Сусвет ёй спрыяе ва ўсім. А зараз усвядомь, што гэта цудоўная асоба ты. Ты прыгожы, моцны, здаровы, упэўнены, паспяховы чалавек. У цябе атрымаецца ўсё, што б ты не задумаў. Сусвет спрыяе табе, аберагае цябе, дапамагае табе. Пабудзь у стане патоку. Адчуй сваю моц, сваю паспяховасць, сваю прыгажосць, сваю унікальнасць. Кожны раз, як адчуеш няўпэўненасць, страту сілаў і жадання штосьці рабіць, стому і недавер да гэтага свету, вяртайся сюды. Зазірай у сваё люстэрка, ды адчувай, як ты напаўняешся сілай, здароўем, святлом. Павер, што ў цябе ўсё атрымаецца. А зараз прыйшоў час вяртацца. Зрабі глыбокі ўдых. Адчуй сваё цела ў моманце тут і цяпер. Прайдзіся ўвагай ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на нагах і руках. Пацягніся, адчуй, як любоў, радасць, энергія цэлага свету напаўняюць цябе. Зараз ты можаш усё. Яшчэ адзін глыбокі ўдых. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!